Даросласць пачуццяў нараджаецца тады, калі кожны раз у думках вяртаешся да цябе, мілая, дарагая сэрцу зямля, наша Кораншчына. Ёсць налагодшчыны адмыслова ва ўсіх адносінах куток, які называецца Кораншчынай, па назве цэнтральнай вёскі Корань, якая не так даўно азначыла сваё 630-годдзе. Маёнтак Корань належаў капітулу Віленскага кафедральнага касцёла святога Станіслава, коранскага рымска-каталіцкага прыходу. Кораньскі край – мясцовасць багатая на духоўныя святыні, касцёл Святой Марыі і прыход храму ўзвіжання жыватворнага крыжа Гасподняга, фальклорныя святы і традыцыі, каляды, Вялікдзень, купалі, Юрлі, Міколы, Петра, звеставанне. У старажытнасці маёнтак Корань належаў Віленскаму капітулу, які збудаваў тут у 1605 годзе драўляны касцёл. Касцёл быў асвечаны ў гонар успення Дзевы Марыі і меў традыцыйную для драўляных культавых пабудоў Беларусі архітэктуру. Касцёл меў вызначальную ролю ў культурным жыцці коранцаў, задаючы рытм выхадным і святам, а таксама ажыццяўляў актыўную гаспадарчую дзейнасць. Пярэдні фасад упрыгожвала башня, званіца з жалезным крыжам. Акрыты касцёл быў драўлянымі дошачкамі-гонтамі. Пры савецкай уладзе ў 1920 годзе касцёл ператварылі ў склад. У 1941 годзе касцёл спалілі немцы. Палаў ён быццам вялізная свечка з высмаленага дрэва. Вернікі ледзь паспелі выхапіць з агню абраз святога Антонія, залаты посуд, некалькі кніг і іншыя рэчы. Існуе такая легенда. Неяк даўным-даўно везлі праз Корань абраз святога Антонія ў Хатавішчы. Перад касцёлам коні спыніліся. Ксёндз сказаў, што гэта Божы знак і параіў пакінуць абраз у Корані. Так апекуном коранскага касцёла і стаў святы Антоній, які лічыўся вялікім лекарам і абаронцам простага люду. Азначаецца свята 13 чэрвеня, пачынае яго ксёндз на месцы, дзе раней стаяў касцёл. Прадаўжаецца свята шэсцем па вуліцы вёскі да старасвецкіх могілак пры старажытную браму з цэгельнымі слупамі. Свята святога Антонія – адно звяно з вялікага ланцужку, якое звязвае нас з нашымі продкамі, з нашым мінулым. Існуе яшчэ адна цікавая адметнасць нашай мясцовасці, звязана з традыцыямі Кораншчыны. Непадалёку ад Кораня знаходзіцца вёска, якая названа ў гонар народнага свята Грамніцы. Народнае павер'е сведчыць аб тым, што гром грымоты ўспрымаліся як перасцярога, далёкі па часе напамінак аб маючай адбыцца бядзе, або наадварот, небесным благаславенні. Мы прыйшлі да высновы, што родная Кораншчына – гэта скарбніца багацця аб'ектаў прыроды і чалавечай мудрасці. Любы кораньскі край, ты навекі для нас, быццам тая крыніца святая. Шчыра дзякуй за ўсё, і такі будзе сказ. Праслаўляю цябе, праслаўляю.